Ну что, товарищ Карась, отпираться нема сенсу. Признаете, что занимались шкодницкой деятельностью и псовали советские тракторы? Где ваши доказы, товарищ Шпыр? Я чистый перед советской владой. А хто забіў механізатара Яўмена? Хто перад гэтым яго спаіў? Хто зрабіў цяжарнай яго дачку і давёў яе да самагубства? Хто перадаў Японіі чарцяжы новага савецкага трактару, які паспеў распрацаваць механізатар Яўмен перад тым, як ты яго спаіў? Да вы казачнік, товарищ Шпыр. Але спрыту вам не хапае, каб гэту казку ператварыць у быль. Помыляетесь, товарищ Карась. Глядите. Што? Не чакаў мяне жывое ўбачыць? А вось яна я. Калі таварыш Шпыр прыязджаў апоўначы на сваёй машыне, палюючы ворагаў савецкага народа, тут бачыў в акне, як я вешаюся, ускочыў у хату і выратаваў у апошнюю секунду. Ну что, Карась, твоя песенька спета. Жалі! Нічога! У нас яшчэ многа! Усіх не пераловіце! Коли ласка, товарищи, прошу выказаться про мой новый спектакль. Дозвольте пачаць мне. Товарищ Голубок, вам было даручана до дня нараджэння нашага дарагога ГПУ зрабіць вялікае гераічнае тэатральнае палатно. Так я аккуратно постарался. Гэта здзек з ГПУ. Дзяржава грошы на вас выдаткавала. Паслала ў Маскву вучыцца ў самога Станіслаўскага, пераймаць вопыт ведучых савецкіх драматургаў. І што вы там перанялі? Казаў, папярэджваў, толькі товарищ Голубок нікога не слухае. Тое, што вы зрабілі, я не магу іначай расцэніць як шкодніцтва. Почакайте, мабуть, тут і ёсць памылкі, бо тэма для мяне нова, але ж... Прэм'ера запланавана ў канцы тыдня, 6 лютага. Акурат у дзень нараджэння ГПУ. Калі памылкі не будуць выпраўлены праз 3 дні, я вам не зайздрошу. Казаў, папярэджваў. Зараз, так. Ну, холера, да что ж это? Товарищ Голубок, Что уже? Нават 3 дзён не дали. Так, зараз. товарищ Голубок, Да почекайте ж вы, які нецярпелівыя. Ну, давай. Да что ж за трас? Назад. Хто быў самы папулярны беларускі тэатральны рэжысёр 20-х гадоў?
Каго з нецярпеннем чакалі ў гарадах, мястэчках і вёсках нашай рэспублікі? Вось ён, сапраўдная зорка айчыннай сцэны. Чалавек, які пры любых умовах мог і ўмеў ствараць шэдэўры і ніколі не губляў настрою. Што ж здарылася з ім 30-е гады? Чаму не змог альбо не захацеў прыстасавацца да новых умоў? Уладзіслаў Галубок нарадзіўся 15 траўня 1882 года, памёр 28 верасня 1937. Драматург, празаік, рэжысёр, акцёр, мастак. Народны артыст Беларусі, сябра Саюза пісьменнікаў СССР. Стваральнік вандроўнага тэатра, з якім аб'ехаў усю рэспубліку. Яго востра-меладраматычныя спектаклі, напоўненыя жарсцямі, забойствамі, каханнем, вельмі падабаліся сялянам і рабочым. У пачатку 30-х пераязджае ў Гомель, дзе становіцца кіраўніком БДТ-3. Галубка прымушаюць ствараць соцрэалістычныя п'есы, навязваюць драматургаў і рэжысёраў, а неўзабаве адхіляюць ад мастацкага кіравання тэатрам. Владычка, спокойно. Не рухайся. Дурак. Глаза разуй. Ты что, стрелять в меня будешь? Хотя, конечно, погибнуть от руки самого Голубка – это большая честь для меня. Но, боюсь, я ее не заслужил. Вот, молодец, молодец. Теперь давай дыши глубже. Ага. Да. Мироша, ты? Я, Голубочек. Еўстигней Мирович, сапраўднае прозвішча Дунаеў. Нарадзіўся 10 жніўня 1878 года, памёр 16 лютага 1952. Тэатральны рэжысёр, драматург, педагог, акцёр. Калі Уладзіслаў Галубок быў тэатральным каралём беларускіх вёсак і мястэчак, то Еўстигней Мирович з'яўляўся ці не самым папулярным рэжысёрам гарадоў нашай рэспублікі. З 21 па 31 гады кіраўнік БДТ-1. Дзякуючы Мировичу, пастаноўкі беларускага тэатра набылі прафесійную трываласць. Ён прынёс на айчынную сцэну цыркавую лёгкасць і эстрадна-кабарэчную бесклапотнасць. Нечаканыя мізансцэны, ярка-авангарднае мастацкае афармленне, амаль постмадэрновая гульня з класікай, разбурэнне чацвёртай сцяны – усё гэта было ўласціва пастаноўкам Мировича. З 32 года працуе ў Гомелі. Выбачай, Мироша. Это я так по системе Станиславского репетую. Ось, выучал недавно в Москве. Угу. Ну, это, конечно, похвально. Станиславский – это наше все. Но ты бы как-то поаккуратнее репетировал. Раней, калі ты узначаліў БТТ-1, спрабаваў по-беларуску гаварыць. Знаешь, братец, раней, когда ты колесил со своим вандровным театром по деревням необъятной Белоруссии, тоже как-то особо не палил из револьверов. А сейчас, дружок, и вообще говорить по-белорусски не самое безопасное дело. Ну что, обдымемся? Ну, как там твоя новая пьеса ГПУ? Ты хіба нічога не ведаеш? Не, меня же не было в городе. По заданию партии организую перший в республице колгасно-саугасный театр. Мерхольд и Таиров локти кусают от зависти. Малайчына. А то. Теперь все мои помкнения просякнуты одно только и колгасно-саугасными метами и задачами. Ось пьесы новые по всей республице идеологично правильные шукаю. Не напишешь? А я тебе помогу с твоим спектаклем АГПЮ, если захочешь. Ты ж знаешь, я всегда тебе рад помочь, только свистни. І гэта праўда. Мирович Галубку вельмі любіў дапамагаць. Як піша беларускі савецкі тэатразнаўца Сергей Петрович, БДТ-3 неаднаразова звяртаўся да Мировича. Мирович добраахвотна кансультуе шматлікія спектаклі тэатра, дае карысныя рэжысёрскія парады, аказвае дапамогу кіраўніку тэатра Галубку у стварэнні і апрацоўцы новых п'ес. А год назад, у 1934 годзе, Мирович паставіў у Галубка п'есу Мікіценкі «Дзяўчаты нашай краіны», прысвечанай паказу гераічнай працы камсамола на Дняпроўскай гідраэлектрастанцыі. Спектакль, паводле крытыкаў,
займаў важнае месца на шляху замацавання тэатра на пазіцыях сацыялістычнага рэалізму. Ну что, замацуемся еще мощнее на позициях одина правильного и бесконца любимого нами социалистичного реализма. Что там с твоим ГПУ не клеится? А чего ты взял, что у меня с ним не клеится? Ну как тебе сказать? Был голубок веселый, жизнерадостный, а зараз ты замкнутый, расклеенный, чудной, и мысли умной не имеешь ни одной. Тю сраку. И грубиян. Я лячу с ночного тягника не до жонки або каханки, а до тебе, своего голубочка. Мову белорусскую вспомнил, а ты меня у такое место нецікавае посылаешь. Ты ничего не робишь без причины. Это вам, белорусам, на любой бздрик нужна причина. А мы, жители города Санкт-Петербург, имеем хлестаковскую легкость. Фьють, и я уже здесь, фьють, и я уже там. И в отличие от тебя, я не таких хамульно. Пришел не с пустыми руками. Ну что, выпьем за наши победы, за наши перемоги. Оп! Я не пью. Ой ты. А кто с Якубом Колосом на его минулые дни рождения после судовного самогона бабки Текли на пальцах дужался? А? Нема часу, хутка премьера. Слеза комсомолки, выпьешь 100 грамм, и у тебя такое вдохновение появится, что Гамлета лучше Гордона Крэга поставишь. Ты меня не чуешь. Чую, один глоток, и скачи в объятиях своего ГПЮ. Комсомолка, комсомолочка. Не подманула бабка Текля. Я не жартую. Я ж к тебе не просто так пришел. Помнишь Флориана нашего? Что? Ровно 6 лет назад в твоей гримерке ты, я и Флорианка наш Жданович работали над постановкой моего теперь уже нацдемовского Костуся Калиновского. Я думал, ты забыл. Как славно было! Весь Гомель на ушах стоял. От публика тогда катарсиснулась. Ставіў спектакль Флоріян Жданович. Прэм'ера адбылася 15 траўня 1929 года. Адмыслова для вымогу тэатра Глубка Міровіч напісаў новую сцэнічную версію. У артыкуле «Крок наперад» крытык станоўча ацаніў новую работу Ждановича, хваліў яго за смелость. Смелость. А помнишь, каким он приехал к нам из Менска? А кто в нем обудил эту смелость? Кто вдохновил? Я приехал з Минска в Гомель спустошены. Починалося полювання на так званих нацдемов. Многих моих сяброў абвінавацілі, а ад мяне патрабавалі выказацца. Вырашыў, што ў Гомелі можна будзе захавацца, што тут будзе зацішней. Флориан Жданович нарадзіўся 28 кастрычніка 1884 года, памёр 20 кастрычніка 1942 года. Тэатральны рэжысёр, акцёр, грамадскі дзеяч. Адзін з заснавальнікаў айчыннага прафесійнага тэатру. Менавіта пад яго кіраўніцтвам у Мінску адкрыўся беларускі дзяржаўны тэатр БДТ-1, цяпер Нацыянальны акадэмічны тэатр імя Янкі Купалы. Паставіць у той час Кастуся Каліноўскага гэта быў выклік. Сам бы я не асмеліўся. Дапамагалі Ладысь і Міроша. Для спектакля была патрэбна нейкая моцная ударная кропка. Мяне натхніў Міровіч. І што ён вам прапанаваў? Міроша дзейнічаў як сапраўдны факір, як сапраўдны чараўнік. Каліноўскага выводзяць на эшафот. На заднім плане сцены турмы, закаратаваныя вокны. Афіцэр
накидывае вяроўку на шею Каліновскаму. Пачынаюць біць барабаны. І раптам сцены турмы ажываюць. Яны грукаюць, яны б'юць, пульсуюць і насоўваюцца на афіцэра, а той крычыць, задушаны уласнай турмой. І мы не бачым, ці павешаны Каліновскі, але дакладна на нашых вачах гіне ягоны кат. Атрымалася смела, дзёрзка і запамінальна. Так. А ты малайчына. А Ждановичу праз год припоминали этот спектакль. Флориана тогда никто не смог сберечь. Мне уже тогда в глазах читалось это, как у вас, у белорусов говорится, осудженность. Ішла барацьба, выкарчоўвалі нацыянальна свядомых дзеячаў беларускай літаратуры і мастацтва, у тым ліку і сцэнічнага мастацтва. Бо тэатр, як ніякі іншы, шмат робіць для менавіта нацыянальнага самасцвярджэння нацыі, развіцця нацыі і гэтак далей. Сваю ролю яшчэ адыграла і тое, што Флориан Жданович меў першую тэатральную адукацыю польскую ў Варшаве. Ён менавіта закончыў, калі быў маладым чалавекам, польскую тэатральную школу і меў даволі, ну, як па-сённяшняму сказаць, добрае прафесійнае выхаванне і адукацыю. Я думаю, што менавіта вот усё разам гэта і адыграла сваю вот такую трагічную ролю у тым, што Ждановича палічылі ворагам народа. Осудженность? Зато і цябе вечная радасць жыцця. Калі яго ўзялі, мне нешта як абарвалося. Колькі народу яны тады пахапалі. А кого пакінулі, то так папамучылі, як таго ж Купалу. Не магу іх бачыць, выворачивая от одной только их формы. С таким настроением трудно тебе будет поставить героичный спектакль обмужных работников ГПЮ. Отдай револьвер. А паспрабуй адбяры. Раней ты не благобоксировал. Давай, спрачаемся, что больше 2 раундов не протрымаешься. У меня нема часу на твои недоречные жарты. Я запросил рассовать его в свой театр. Называл наставником. А теперь у гэтай говняной пьесы, якую сам написал, повинен славлять тых, кто его заневолил. А ты радуйся. Радоваться? Радуйся, что в телятник не посадили. А пьесу важную доверили. И я тебя не брошу, значит, потонешь. Зато и ты непотопляемый. Еўстігней Афінагенавіч і сапраўды з здзіўляльным спрытам мог і ўмеў прыстасоўвацца да любой палітычнай сітуацыі. Мікалай II, Пілсудскі, Чарвякоў з Галадзедам, Панамарэнка. Пры ўсіх іх ён здолеў творча і фізічна захавацца, карыстаўся пашанай. Як яму это ўдавалася? Ліцейны тэатр. Тут у 10-е гады ставілі спектаклі Мірхольд і Еўрэйнаў. Іграліся п'есы Аверчынкі і Тэффі, Салагуба і Гумілёва. Але сапраўдную папулярнасць тэатру прынеслі творы незгаданых эстэтаў, а парадыйныя аднаактоўкі простага рамесніка Еўстігнея Міровіча. Яны былі смешныя, актуальныя, злабадзённыя і непадманна падабаліся простай піцерскай публіцы, далёкай ад новамодных дэкадэнцкіх плыняў. Для сваіх вясёлых аднаактовак Міровіч запазычвае рытм і тэмп камічных стужак Мака Сенета і Макса Ліндера, вельмі папулярных у царскай Расіі. Міровіч выпускае адзін за адным шлягеры, графіня Эльвіра, тэатр купца Епішкіна, негр-ліхадзей, дзе парадзіруе эстэтыку нямога кіно. Калі пачынаецца Першая сусветная вайна,
Міровіч піша свой адзін з самых вялікіх хітоў «Вова прыстасаваўся», дзе дазваляе сабе пасмяяцца з царскай арміі. Але робіць гэта так хітра, што цэнзура прапускае спектакль. Еўстігней Афінагенавіч умеў абыходзіць цэнзуру. Пасля рэвалюцыі волею лёса Еўстігней Міровіч трапляе на Беларусь. Пры польскай акупацыі ён працягвае цешыць гледачоў тэатральнымі мініяцюрамі, а калі ўлада пераходзіць да бальшавікоў, то з лёгкасцю Арлікіна узначальвае БДТ-1, змясціўшы, дарэчы, з кіраўнічай пасады стваральніка гэтага тэатра Фларыяна Ждановіча. Я просто стаміўся. А Міровіч быў побач. Ён заўсёды быў побач у патрэбны момант. Ад мяне заставалася толькі напісаць заяву наркамат асветы. Па прычынах упадка сілы энергіі, а таксама непаслухмянасці акцёраў, далей займаць становішча рэжысёра белтрупы я не маю ніякай магчымасці. Прашу вызваліць мяне ад абавязкаў рэжысёра. Я магу ісці. Ведаеце, я сапраўды вельмі стаміўся. Са здзіўляльнай хуткасцю учарашні піцерскі парадыст і комік вучыць беларускую мову, завязвае сяброўства з Янкам Купалам і Міхасём Чаротам, з поспехам ставіць іх творы. Мала таго, сам пачынае пісаць п'есы па-беларуску, дзе з пазіцыі новага часу ганіў паноў прыгнятальнікаў, узвялічваў народных герояў, ствараў маштабныя тэатральныя гістарычныя баевікі «Кастусь Каліноўскі», «Каваль Ваявода», «Машэка». Теряешь форму, лодыцька. Не умеешь трымаць удар. Навошта ты мяне сюды перацягнуў? Убачишь. Ты говорил, что я непотопляемый. Не будь наивным. И ты, и я можем хоть завтра буль-буль, и кругов на воде не останется. Вчера волна слезала Флариана, а сегодня буря может пройти на нашем островке. И твой настрой мне вельми не подобается. Я не хочу сгубить и тебе. Ты, Міроша, геніальны прыдумшчык розных сцэнічных фокусаў. Але ж ідэйнае напаўненне ты пазычаў у мяне і Фларыяна. Што будзеш рабіць, каля хваля праглынее мяне? Галубку на гэты раз цяжка запярэчыць. Калі ў 23-м годзе выйшаў яго новы спектакль пра жорсткага баярана Блуд, пазней пераназваны пан Сурынта, то Еўстігней Міровіч, які прыйшоў на прэм'еру, не мог адарваць вачэй ад дзейства. Няма Бога! Я перед усім светом скажу, что няма! Я з бацькам родным жила, як яго жонка. Где ж Божья рука была? Не проклинай мяне, дочушка! Прячь от мяне! А кидаешь? Покидаю! Проклинаю! Ни одной хвилины! Усё табе пишу! У Бога пришла и гэткой отойду! Злитуйся над родным бацькам! Усё кончено між нами! Чудовищно, страшно. Наиграно, как в мелодрамах Ханжонкова. Ну и затягивает. А главное, народу нравится. Ай да голубок, ай да сукин сын. Оказывается, и так можно ставить. Есть чему поучиться у этого славного примитива. Я думаю, что Міровіч, як чалавек таленавіты, уважлівы, бо у яго адной асобе быў і пісьменнік, драматург, акцёр, рэжысёр, адным словам, тэатральны дзеяч. Ён разумеў, што калі ён апынуўся ў Беларусі, што яму трэба асэнсоўваць менавіта ментальнасць беларускага народа, беларускай нацыянальнай культуры. І ён убачыў у Ждановічу і у Галубку менавіта тых таленавітых выразнікаў
вот гэтай беларускай нацыянальнай культуры мастацтва. Адным словам, яны аказалі на Міровіча вот вялікі ўплыў, і я лічу, што гэта адметнасць менавіта самого Міровіча, яго здольнасць успрымаць другіх. Ён умеў назіраць, умеў выяўляць лепшае, адметнае ў творчасці і Галубка, і Ждановича, і браў сабе на вот, узбраенне. Ну и что? Я брал у тебя и Ждановича, а вы крали у Франтишка Оляхновича и Игната Буйницкого. Это нормально. А вот раскисать у самый неподыходячий момент – это ненормально. Ты понимаешь, что если спектакль провалится, полетит не только твоя голова? Выходи на сцену, будешь режиссировать? На сённяшняй мастацкай радзе модуль мяне ледзьве ворагам народа не зрабіў. Выходи. По-русски не понимаешь? Выходь. Яны патрабуюць перарабіць п'есу. Так зроби это! Я не могу! Ну тады, как сказала бабка Текля, пошел у Шапиловку шкло месить говнюк. Но прежде чем ты отправишься в это интересное путешествие, вспомни, пожалуйста... Что вспомнить? Вспомни, как 15 лет тому назад на твой вандровный театр напала стая волков, когда вы давали представление в богом забытой деревне. Что ты сделал? Не памятаю. Все ты помнишь. Не помнит он. Вот я, волк, вожак, нападаю на тебя. Твоя реакция. Ну! А хто там ідзе? А хто там ідзе? У огромнистой такой громаде. Белорусы! Вот! От одного твоего слова волки отступали. Ты один мог перемокшить целую сграю. Сейчас робеешь перед каким-то модулем. Подключи фантазию. Поменяем имена. Головному герою, мужному агенту ГПУ, имя дадим не Пыльх, а, скажем, Микола. В честь Голодеда. Так. Понял? Хитрее надо быть, даже в мелочах. Головному шкоднику имя дадим Адольф. Молодчина. Аллюзия с Гитлером и с Купаловским Павлом Быковским. Публика любит такие сравнения. Но главное не это. У тебя сразу заявлено, кто плохой, а кто хороший. А як же ж наши? Это ж социалистичный реализм. Ну то и что? До поры до времени не раскрывай, кто главный шкодник. Даешь детективу в стиле соцреализм. Міровіч нездарма прапаноўваў Голубку зрабіць з яго п'есы дэтэктыў. Еўстігней Фінагенавіч сам ратаваўся гэтым жанрам, калі ставіў спектаклі ў сваім першым калгасна-саўгасным тэатры. Міровіч, ён вымушаны быў прыстасавацца да існуючых абставін. А як інакш? Таму што калі б ён так адразу сказаў бы «не, я супраць», проста ён бы не меў магчымасці займацца творчасцю. А ён, як чалавек таленавіты, закліканы перш за ўсё адлюстроўваць існуючую рэчаіснасць, якую ён бачыў навокал. Таму мне здаецца, што Міровіч з катэгорыі тых вот унікальных універсальных творцаў, які, ну, ён, што называецца, пры любой уладзе, ён заўсёды бы знайшоў магчымасць займацца творчасцю, быць сумленным у адносінах да сябе, да сваёй творчасці. Ну і ў той жа час, ну, не лезть на эшафот, навошта? Это зробяць іншае. А што? Калі гэта Адольф, спярша будзе нават вельмі сімпатычным хлопцам. Актывістам, найлепшым трактарыстам, на дошцы гонару вісець. А на вынаходніка Яўмена, наадварот, будуць глядзець незаслуженно вороже. Молодчина. Запутай модули. Нанеси неожиданный удар. А потом еще один. Ошеломи его, как это мы сделали в Кастусе Калиновском. Трэба яшчэ падумаць, як цікавей зрабіць дэкарацыю. Головное место деяния на тракторном заводе. Завод як гіганцкі пякельны молах. Шмат ярусаў, бліскучых клямак,
прылад, дэталяў ад трактаров. Все гэта абляпілі як мурашы рабочыя. Яны неспынна працуюць. Яны як рабы. Выдатная метафора. А па цэнтры прымацуем вялікае, агромністае кола ад трактара. На нем и погибнет головный школь. І не толькі. Калі яго будуць арыштоўваць, то ён вырвецца. На самым верхнім ярусе завода адбудзецца фінальная бойка паміж Міколам і Адольфом. Здаецца, что Адольф зараз скине з великой вышины Миколу. І скіне, няхай Мікола загіне. Не забудь. Героично загине. Вядома. Няхай хоць адным агентам ГПУ на сцэне стане меней. Так, детектив есть. Большая драма так само. Чего-то не хватает. Чаго? Танцевальной легкости. Знаешь, какой самый любимый фильм у Иосифа Виссарионовича? Не. «Веселые ребята». Говорят, он его каждую неделю смотрит для поднятия настроения. А чем мы хуже Александрова? Пусть Адольф споет героине мелкобуржуазный романс. Хай мужный агент ГПУ Микола впервые появится в клубе во время танца и пустится в такие канканы, что усе аж на роты поразявляют. Зробім такі своеасаблівы дубой паміж Міколам і Адольфом. Хто кого ператанцуе, а? А пераможцу дастанецца галоўная гераіня. В театре сейчас есть кто-нибудь кроме нас? Маня, вартаўніца. Маня сюда! Маня! Что ты задумал? Увидишь. Прошу. Ты Микола, а я Адольф. А теперь посмотрим, кто кого перетанцует ради нашей дамы сердца. Калі ласка, товарищи, прошу выказаться про мой новый спектакль. Ну, дозвольте пачаць мне. Дзіўна, товарищ Голубок, что вы называете его своим. Прабачце, я вас не зразумел. Не перапыняйте. Товарищи, тое, что мы бачили раней и поглядели теперь, небо и земля. Я хочу подяковать товарищу Мировичу за тую великую, просто титанічную працу, якую ён зрабіў за гэтыя 3 дні. Я думаю, что спектакль пройдзе з вялікім поспехам у нашай сталіцы, і товарищ Мирович можа з поўным правам замест Голубка занять месца дырэктара гэтага тэатра. Мироша, это что такое? Товарищ Голубок. Дякую за оказанный довер, товарищ Моды. Это великий для меня гонор. Я вельми люблю театр Голубка. Наколькі моцна любишь? Настолько, что можешь вот так нахабно отобрать мой театр? Гэта хулиганство. Покличьте милицию. Почекайте, калі ласка. Товарищ Голубок просто вельми стаміўся. У яго будзе магчымасць адпачыць. Надоўга.
А вось калі казаць пра вас, таварыш Міровіч, то мы ведаем, што вы плануеце ўзначаліць першы беларускі калгасна-саўгасны тэатр. Але з вашым тэмпераментам, з вашай энергіяй, я веру, што вы можаце кіраваць 2 тэатрамі. Ён можа. Ён все можа, непатапляльны. Вы ж самі неаднаразова казалі мне, што марылі аб гэтым. Загад аб вашым прызначэнні будзе неўзабаве падрыхтаваны. Ну што ж, дзякуй, таварышы. Думаю, на гэтым усё. Хвилинку, товарищ Модуль. Так? Хотел сказать, что я тут все ж таки ни при чем. Не зразумеў. Не я перепрацавал спектакль, А тады хто? товарищ Модуль. Коли я по вашей просьбе приехал до Голубка, каб разведать, накольки его одужали антисоветские настрои, то не поверил своим очам. Кажыце ясней. Пасля ваших мудрых словаў и наставлениев на минулой мастацкой раде Голубка як подменили. Усе актеры подтвердят это. За одну ночь он власноручно переписал всю пьесу, провел блескучую репетицию, и спектакль загучал. И все это дякуючи вам, товарищ Модуль. Я ж до пьесы не маю ніякого дачынення. Гэта праўда? Так, так. На рэпетыцыях з намі працаваў адзін Галубок. Юсцігней Афінагенавіч прысутнічаў, але не ўмешваўся. Што ж, нечакана. Віншую вас, таварыш Голубок. Рыхтуйцеся да гастроля ў Мінск. Вось бачыце, я ж гаварыў вам, што ўсё атрымаецца, а вы не верылі. Думал, ты меня потопишь. Я тебе напомнил, Ладыська. Мы, жители славного города Петербург, имеем хлестаковскую легкость. Фьють и хотим утопить. Фьють и в то же мгновение передумали. Жартуешь. Как представил, что придется управлять 2 театрами. Не, стар я стал для этого. И потом, коли ты потонешь, у кого я тогда буду драматургично взбогачаться? О, не пора. Не могу опаздывать на первую репетицию своего колгасно-саўгасного театру. Про что ставить будешь? Ну, вядома ж, про шкодников. И про то, как их выкрывая мужное. Что? ГПЮ. Ты сапраўдны Шерлок Холмс. Я тут одну вещицу прихвачу, на всякий случай. Это чтоб у тебя не возникало желания репетировать по системе Станиславского в одиночестве. И помни, Ладыська, что бы с тобой ни произошло, какая бы стая волков тебя не окружила, не сдавайся. Бороться нужно до конца. Я очень люблю вас, белорусов, но меня огорчает, что вы не всегда находите выход там, где он очевиден. Скажи, а ты на самой справе мару кіраваць моим театром? Что не скажешь Модулю, чтобы он послал меня, а не какого-нибудь сексота, контролировать твою работу? Спадзяюся, табе мой спектакль спадабаўся? Это было эффектно. Бывай, Ладыська! Бывай, Мирош. Што ж, гэты 35-й год быў нечакана шчаслівым для Голубка. Шырока адзначаўся 15-гадовы юбілей яго тэатра. Многія акцёры атрымалі ганаровыя званні, Голубок быў узнагароджаны аўтамабілем і творчай камандзіроўкай у Маскву і Ленінград. Хваля рэпрэсіі накрыла яго ў 37-м годзе. Еўстігней Міровіч шчасліва пазбег сталінскіх тайфунаў і цунамі. Ён працягваў паспяхова супрацоўнічаць з тэатрам Голубка і дазваляў сабе дастаткова смелыя эксперыменты з класікай. У 37-м узначаліў мінскі тэатр юнага гледача, а з 41-га да канца свайго жыцця займаўся выкладчыцкай дзейнасцю. Ці сапраўды Міровіч хацеў прысабечыць БДТ-3? Чаго было больш у яго адносінах да Голубка?
прыхаванага падступства ці шчырай таварыскай любві? Хай кожны вырашае для сябе сам. А наперадзе нас чакаюць сустрэчы з новымі героямі беларускай культуры, у кожнага з якіх свая таямніца.